Што памагло адчуць сябе паэтам, раскажа моя сённяшняя суразмоўца Зганцавіч Евгенія Пракапчук. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Ведаеце, я чытаў радкі Віктора Гардзея, вашага цудоўнага земляка, майго хорошага знаёмага, што благословёны той край, дзе нараджаюцца паэты. Гэта пра Ганцавічы. Што для вас, Ганцавіч? Ну, для мяне, напэўна, як для паэткі, Ганцавічы таксама літаратурны горад, і на любым мерапрыемстве заўсёды гучыць фраза «На Ганцаўшчыне паэты нараджаюцца як грыбы». І мне вельмі прыемна быць адным з гэтых грыбоў. Ну вось, калі вы гаворыце, што вы адна з такіх грыбоў, сыраежка, ці кім вы сябе лічыце, калі пра грыбы гаварыць? Ну, няхай будзе маслятка. Ну, гэта жарт, канешне, але вот калі гаварыць увогуле пра Ганцавіча, я знаю, што вы нарадзіліся ў Брэсце, а вось што для вас Ганцавічы сталі як домам родным, калі? Сапраўды, спачатку мне было цяжка ўспрымаць Ганцавіча родным горадам, але адкрыліся яны для мяне, напэўна, калі ў маё жыццё прыйшла паэзія. Калі пачаліся літаратурныя знаёмствы, літаратурныя сяброўствы, выступленні, тады гэта горад стаў для мяне родным і дасюль такім застаецца. Гэты горад, у якім вельмі прымаюць паэтаў, вельмі падтрымліваюць. І вось цэнтральная раённая бібліятэка, з якой мы актыўна супрацоўнічаем, менавіта жанчыны, якія там працуюць, яны мяне выцягнулі ў свой час дэкрэтнага адпачынку, патрошку. Спачатку я пісала нейкія выступленні пра творчасць ганцаўчан, паэтаў, пісьменнікаў. І вось паступова, як мяне гэта захапіла, я стала сама занурвацца больш. Ну вот вы такія радкі цытавалі дома. Гэта чые радкі такія, вашы? Не, гэта радкі Алеся Каско. Гэта таксама наш ганцаўскі паэт, які нарадзіўся ў вёсцы Чудзін, які займаўся ў свой час адраджэннем памяці пра Александра Сершпутоўскага, вядомага фалькларыста. Гэта чалавек, якога я магу і называю сваім літаратурным бацькам і сваім галоўным настаўнікам у паэзіі. Ну, я добра ведаў Алеся Каско, і мне прыемна чытаць было вашу дыпломную работу. Ваша дыпломная работа была прысвечана менавіта яго паэзіі. А хто ўвогуле яшчэ вашы такія настаўнікі? Я хочу сказаць адразу, што вот калі я убачыў вот гэты фоліянт, калі я ўбачыў споведь душы, і я убачыў вашы вершы, але тут зірнуў і глянуў, што тут напісана: «Дарагая Женька, віншую цябе з вялікай радаснай падзеяй у тваім жыцці з атрыманнем атэстата аб заканчэнні сярэдняй школы». І гэта ваша настаўніца такі падарунак вам зрабіла? Так, гэта настаўніца беларускай мовы Людміла Івановна Трафімчык. У 2014 годзе, як вы расказвалі, вам прапаноўвалі ўступіць у саюз пісьменнікаў, літаратурныя настаўнікі вас хвалілі. І ў той жа час, вось да нядаўняга, калі вы сталі летась пераможцам конкурсу літаратурнага імя Міколы Мятліцкага, рэспубліканскага конкурса, вы неяк так, ну, скажем, нясмела так друкаваліся, хаця тут вот публікацыі ў маладосці, вот зусім не так даўно было, але пэўны час, як вы сказалі, не друкаваліся ўвогуле, так? Так, вельмі доўга. Як для творчага чалавека, фактычна нават яшчэ года не мінула, як я стала вяртацца ў паэзію, і толькі з пачатку 2025 года я ўпершыню
адаслала свае вершы на публікацыю. Таму што ў свой час я сабе напрарочыла 10 год творчага маўчання, бо на той момант, калі мне ўпершыню прапанавалі ўступленне ў саюз пісьменнікаў, ну, канешне, што ж я была за паэт, якія ў мяне былі вершы. Я гэта адчувала і адчувала тое, што я нічога значнага не напісала. Ну і 17 год гэта такі ўзрост, калі ты сёння пішаш, а заўтра можаш зусім перастаць пісаць. Таму я сама сабе сказала, што пакуль што не, але калі праз 10 год я не кіну пісаць, тады я маю права на вось званне паэткі і на вяртанне ў паэзію. І вось цяпер вы напісалі заяву ў саюз пісьменнікаў, вы падрыхтавалі рукапіс зборніка, так? Так. І гэта той рукапіс, які базуецца на тым зборніку, які выдала дзіцячая раённая бібліятэка. Яны таксама моцна падтрымалі ў свой час, паверылі ў мяне. І таксама я не ўдзельнічала нават у гэтым выданні, яны проста папрасілі мае вершы, таксама зрабілі самаздатаўскі зборнік. І вось 10 год мінула, я дастала гэты чарнавік, і ён стаў асновай для таго зборніка, які вось рыхтуецца цяпер мною да выдання. Женя, могу я вас так называть? Так. Женя, скажите, будь ласка, а вось по яким прынцыпе, по якім адчуванні вы зразумелі, што цяпер у вас пайшлі сапраўдныя вершы? Яны раней былі сапраўднымі, проста яны не так часта прыходзілі. І, напэўна, не так часта, можа, пісаліся. Гэта ўпэўненасць расла, я спрабавала за гэтыя 10 год пісаць. І не раз спрабавала. Але вершы атрымліваліся, яны складныя, рытмічныя, і з рыфмай няма праблем, але ты адчуваеш, што яны не жывыя. І вось першы жывы верш прыйшоў да мяне, напэўна, ў лютым. Я ехала на цягніку з Ганцавіч у Мінск таксама. І вось прыйшоў верш «Каменны госць». Я тады зразумела, што гэта знак. Але я не паспяшала радавацца, таму што гэта такая справа, хто ведае, можа, праз паўгода прыйдзе наступны. Але паступова, патрошку рознай мастацкай якасці прыходзілі тэксты, і калі яны сталі ўсё часцей і часцей прыходзіць, то я зразумела, што зараз час. Але быў знак. Бібліятэкары запрасілі мяне на дзень пісьменства. У пачатку верасня ён праходзіў, і адзін дзень я настроілася на выступленне, але неяк так і не атрымалася. Там была іншая трошкі праграма. На другі дзень я мусіла выступаць, але мы вярнуліся вельмі позна. Са мной здарылася тое, што вельмі рэдка здараецца са мной у маім жыцці, я праспала. Я званю дырэктарцы бібліятэкі, кажу, што мне рабіць, я праспала. Яна гаворыць, я нічога не магу зрабіць, вось яны ўжо на месцы ў тым горадзе, а аўтобус ужо ад'ехаў. І праз хвіліну яна перазвоньвае і гаворыць, Женя, аўтобус зламаўся. І ён зламаўся, і вось літаральна ў момант, калі яна пазваніла, яны яго дачынілі, адрамантавалі, і вось такім чынам мяне забралі. Увогуле, канешне, паэзія, літаратура гэта што? Гэта хобі, гэта прафесія, ці што гэта? Літаратура – гэта выбар без выбару. Гэта тое, што ты не вырашаеш. Ты можаш нават сабрацца, зрабіць нейкую атмасферу для напісання верша, а ён проста не прыйдзе. Ты не можаш гэта кантраляваць. Але калі ты не можаш кантраляваць, а яно прыходзіць, штосьці звыш цябе, абірае за цябе, вось гэта, напэўна, і ёсць сапраўдная творчасць. Не калі ты нейкай сілай волі сядаеш пісаць, а калі яно пішацца, таму што ты не можаш маўчаць. Вы жывеце не літаратурай, не паэзіяй у звычайным жыцці. Вы працуеце. Вы працуеце зараз ў журналістыцы, ў газеце. Так. Я працую ў раённай газеце, і гэта таксама месца, якое вельмі цесна звязана з літаратурай ганцаўшчыны, таму што доўгі час узначальваў раённую газету Васіль Фёдарович Праскураў. І ён вакол сябе згуртаваў моцнае такое літаратурнае кола, і шмат ягоных вучняў таксама
актыўна супрацоўнічалі з газетай, многія пачыналі з газеты таксама працаваць. Таму гэта тое, што непарыўна звязана, напэўна, з літаратурай. Вось як вы лічыце, патрэбна сёння ў раённых газетах літаратурныя старонкі? Вельмі патрэбна. І не толькі таму, што я гэта гавару, бо мне хочацца друкавацца. Многія людзі завітваюць у рэдакцыю і сёння і пытаюцца, а дзе Рунь? Наша літаратурная старонка называлася Рунь, і многія сумуюць па ёй. Нельга тут не згадаць пра мову. Што для вас мова родная? Асабіста для мяне гэта маё штодзённае жыццё. Я вельмі не пагаджаюся з тым падыходам, калі да мовы ставяцца як да музейнага экспанату, з якім трэба асцярожна абыходзіцца. Думаць над кожным словам, каб яно абавязкова было ў слоўніку, ніякіх дыялектызмаў. Гэта мне не падабаецца, мне б хацелася, каб беларускамоўнасць была натуральнай. Прынамсі, калі не будуць усе размаўляць па-беларуску, то хаця б не трэба было тлумачыць і апраўдвацца за тое, што вось я беларускамоўная, таму што, а ў мяне падстаў для беларускамоўнасці насамрэч многа, і мая беларускамоўнасць пачалася таксама з паэзіяй, таму што аднойчы, зноў жа пасля знаёмства з Алесем Канстанцінавічам, я зразумела, што я не магу яму паказаць вершы на рускай мове. Вось не ведаю, не магу і ўсё. І я тады пачала больш актыўна пісаць па-беларуску, і для мяне было адкрыццём, што беларускамоўныя вершы гучаць зусім не так, як рускамоўныя. Таму што твая мова табе іначай Яна блізкая, яна ад душы ідзе, так? Так, яна зусім іначай адкрываецца. Так і ніякая іншая замежная не адкрыецца. І вось фактычна з 2012 года, калі я стала актыўна друкавацца, у нас была добрая кіраўніца гуртка «Верасок», і фактычна вось гэта тое месца, адкуль пачаўся мой шлях. І першыя публікацыі, і знаёмства з Алесем Канстанцінавічам, гэта ўсё арганізавала вось Галіна Мікалаевна, і яна вельмі моцна нас падтрымлівала і паказала нам гэты свет. І гэта захапіла. Пра мяне сталі даведвацца ў першую чаргу як пра беларускамоўную паэтку. Калі я абірала спецыяльнасць, у мяне не было пытанняў, я ішла на беларускую філалогію. І потым я настаўнічала нядоўгі час у школе. Таксама, дарэчы, я вярнулася адмыслова ў родную вёску Алеся Канстанцінавіча. Мне было важна працаваць на яго радзіме. І вось зараз у газеце, цяпер яна называецца «Ганцавіцкі тыдзень», я таксама взяла на сябе адказнасць за беларускую мову у газеце, і мае артыкулы выходзяць толькі па-беларуску. А ў жыцці як вы карыстаецеся мовай? Тут, напэўна, на дзіва мне вельмі дапамагла мая дачка, таму што спачатку дзіця не размаўляе, і ты можаш любой мовай карыстацца. А потым, калі яна стала падрастаць, я стала з ёй гаварыць па-беларуску. У яе сталі праскокваць беларускія слоўцы. Я стала з ёй гаварыць па-беларуску. Яна спачатку адказвала мне па-руску, а потым я ёй расказала, што беларуская мова – гэта такая таемная мова, якую ведаюць не ўсе. Але я яе магу навучыць. І яна рэзка перайшла на беларускую мову, і цяпер яна мяне папраўляе. Колькі вашай дачушцы? Ёй ужо 5. Вот, ужо вялікая. А хто вашы любімыя літаратары? Калі гаварыць пра беларускіх, то мне, напэўна, бліжэй за ўсё Васіль Быкаў. А калі з замежных, то я вельмі захапляюся Умберта Эка. Вось гэта для філолага проста рай. Імкненне выкладаць, імкненне быць настаўнікам у вас не знікла? Не, не знікла, я думаю, ніколі не знікне. Па-першае, я не кінула выкладанне, таму што калі у мяне заканчваецца праца ў рэдакцыі, я бягу па дачку ў садочак, і яна ўжо ведае, што яна распранаецца, займаецца там сваімі справамі, а я іду за камп'ютар, у мяне пачынаецца другая змена як рэпетытаркі. Я выкладаю беларускую мову онлайн, і гэта мяне моцна натхняе.
І некалькі слоў пра ваше літаратурнае аб'яднанне. Літаратурнае аб'яднанне «Верасок» насамрэч мае вельмі доўгую гісторыю. Яму больш за 50 гадоў. У ім кіраўніцамі былі розныя і кіраўнікамі, розныя і паэты, і не паэты, але абавязкова людзі, якія адчуваюць слова. Ваша якая галоўная мара ў жыцці? Галоўнае? Ну, пакуль што ў мяне такія мары-мэты, адной з якіх вось з'яўляецца акурат уступленне ў саюз пісьменнікаў, выданне сваёй кніжкі першай, я спадзяюся, не апошняй. І наступная мара ў нас адна на дваіх з дачкой, таму што мы марым пра власны дом, пра власную хату. Я нагадаю, што сённяшняй маёй госцяй была паэтка, пісьменніца, журналіст Евгенія Пракапчук. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.